Сёння мы з нуля пазнаёмімся з DaVinci, спампуем афіцыйную версію, паглядзім на інтэрфейс, паглядзім, за што адказвае та ці іншая ўкладка. Карацей, гэтае відэа падыдзе і тым, хто ўжо працуе з DaVinci, і нават тым, хто ўвогуле не чапаў ніколі мантажных праграм. Для працягу працы мы пераходзім на афіцыйны сайт Blackmagic, вытворцы DaVinci, пераходзім у Products, DaVinci Resolve and Fusion Software, і нам выпадае дзве версіі. Вельмі важна разумець, што ў адрозненне шмат ад каго у DaVinci Resolve Free не парэзан базавый функцыянал. То бок, гэта паўнавартасная мантажная праграма, якая дазваляе вам паўнавартасна працаваць, нават над камерцыйнымі праектамі. Канешне, у версіі за $300 значна больш інструментаў, але гэтыя інструменты падыходзяць больш для прафесіяналаў. Гэта больш глыбокая праца з колерам, гэта дадатковыя фільтры, гэта нейкія нейронкі. Карацей, гэта менавіта той выпадак софта, калі за платную версію праграмы плацяць тыя, хто на гэтай праграме можа ўжо зарабляць. Мы нават можам паглядзець, што тут пішуць пра гэтую версію. Наймагутнейшая версія DaVinci Resolve дадае рухавік DaVinci Neural Engine для аўтаматычнага адсочвання рэгіёнаў штучнага інтэлекту. Гэта ўсялякія нейронныя маскі. Гэта вельмі зручна, але на пачатку нам не патрэбна. Стэрэаскапічныя інструменты, больш фільтраў Resolve FX, больш аўдыёплагінаў Fairlight FX і пашыраная HDR-градацыя. Пакуль мы не ведаем, што гэтыя за словы, платная версія нам не патрэбна. Важна адзначыць, што $300 гэта не падпіска. Гэта вы набываеце праграму адзін раз і назаўсёды. І ліцэнзійны ключ вы зможаце выкарыстаць на двух прыладах, то бок, напрыклад, на працоўным компе і на хатнім. А яшчэ я ведаю, што раней была такая практыка, зараз не ведаю, як справы з гэтым, то пры набыцці нейкага абсталявання Blackmagic на коробках гэтага абсталявання можна было знайсці ліцэнзійныя ключы на DaVinci. Таму, калі нехта з вашых знаёмых здымае на Blackmagic, але мантуе не ў DaVinci, запытайцеся, можа у яго ёсць лішні ключ. Пераходзім сюды, Free Download Now, абіраем нашу сістэму, Windows, праходзім простую рэгістрацыю і пампуем архіў з праграмай. Усталёўка праграмы ўвогуле звычайная, поэтому мы усталявалі яе і запускаем. Праграма заўсёды вітае нас вось гэтым вось акном. У вас яно будзе пустое. Тут захоўваюцца усе вашыя праекты. Пакуль нам тут асабліва нічога не трэба, але я вам адразу пакажу, дзе захоўваюцца бэкапы вашых праектаў. DaVinci кожную пэўную адзінку часу робіць бэкап праекту. Абіраеце праект, клікаеце правай клавішай мышы, Project Backups, і тут пакажа, якія бэкапы ёсць на даны момант. Калі вы нешта заруінілі, калі нешта пасыпалася, заўсёды можна адкаціцца, глядзіце на час. Ствараем новы праект, New Project, Create, і мы трапляем у праграму DaVinci. Што нужна зрабіць адразу? Мы пераходзім у настройкі праекту, вось сюды, і вось гэты вось кавалак меню для нас вельмі важны. Прынцып працы ў DaVinci крыху адрозніваецца ад прынцыпу працы ў CapCut, у Sony Vegas, у Premiere, і пакуль у вас яшчэ няма свайго асаблівага працоўнага флоу, пакуль вы яшчэ не ведаеце, як вам больш зручна захоўваць тыя ці іншыя таймлайны, давайце зробім так. Яшчэ да таго, як вы пачалі працаваць над таймлайнам, працаваць над відэа, вось тут мы ставім тыя налады, якія нам патрэбны ў фінальным відэа. Напрыклад, зараз свой скринкаст з урокам я пішу з шырокафарматнага манітору, таму ў мяне будзе крыху незвычайная разрозненасць. Калі мы працуем над вертыкальным відэа, проста можна паставіць вось гэтую галочку. Timeline frame rate — гэта FPS, колькасць кадраў у секунду. Ставіце тую, якая вам патрэбна. А калі вы не ведаеце, якая вам патрэбна, то ставіце 30. Гэта залаты стандарт для ўсіх сацыяльных сетак. Матаем крыху ўніз і знаходзім Working Folders. Project Media Location — гэта адрас, па якому захоўваюцца менавіта самі файлы вашых праектаў. Гэта не патрабуе вельмі шмат месца. Proxy Generation Location. Тут захоўваюцца проксі і аптымізаваныя файлы. Калі вы не ведаеце, што гэта такое, то недзе вось там, па падказцы на экране, у мяне ўжо ёсць асобнае відэа на гэту тэму. Тут ўжо будзе крыху патрэбна месца. Напрыклад, пры сыходніках вагой гигабайт 50-60, проксі ад іх могуць важыць 8-12 гигабайт. Cache File Location. Пра гэта таксама ёсць у тым відэа, і гэта самая жирная папка з тых, што тут ёсць. Калі у вас уключаны рендер кэш, гэта будзе зжыраць усё вольнае месца на вашым вінце. Але гэта нам вельмі дапамагае. І галерэя сцілоў. Сцілы — гэта, умоўна кажучы, стоп-кадры. Пра іх мы паразмаўляем, калі будзем глыбей вывучаць колеракарэкцыю. Вы можаце заўважыць, што першыя і чацвёртыя ў мяне захоўваюцца на C, таму што не патрабуюць шмат месца, другое і трэцяе на D, таму што ім месца трэба. Нажалі Save. Усё, наш праект наладжаны. Пачынаем з таго, што глядзім на вось гэтыя 7 укладак. Дарэчы, пераключацца паміж імі можна праз Shift 2, Shift 3, Shift 4, Shift 5 і гэтак далей. Калі вы нажмеце Shift 1, то вас выкіне на выбар праекту. Гэта таксама вельмі зручна, калі вам патрэбна пераключацца паміж праектамі. Што на укладках? Укладка медыа.
Тут мы працуем з нашым файл-менеджментам. То бок гэта такі склад, дзе мы фармуем тое, як будзе выглядаць структура папак у нашым праекце, глядзім тое, што ў нас ляжыць на вінце ці на вінтах і гэтак далей. Укладка CAD. На гэтай укладцы можна хутка парэзаць вашае відэа, хутка зрабіць першасны монтаж. У маім папярэднім відэа я ўжо паказаў дзве тэхнікі працы з гэтай укладкай, якія вельмі паскораць ваш монтаж. Edit — гэта галоўнае працоўнае поле. Тут будзе збірацца ўвесь асноўны монтаж і большую частку працы звычайна выконваюць менавіта тут. Fusion, каб было лягчэй зразумець, гэта такі After Effects, які умантаваны менавіта ў DaVinci. То бок тут мы працуем з графікай, з нейкімі вельмі складанымі эфектамі, і ўвогуле гэтая укладка гэта асобны напрамак развіцця монтажораў у DaVinci. Color — тут мы робім колеракарэкцыю, Fairlight — тут мы працуем з гукам, і Deliver — тут мы робім рендер. Зараз крыху падрабязней прабяжымся па ўсяму. Калі спрошчана, мы можам падзяліць укладку медыа на верх і низ. У версіі у нас храніцца ўсё тое, што ёсць на вінтах, на флешках. Унізе гэта ўжо структура папак менавіта вашага праекту. Менавіта з гэтага акошка мастер пачынаецца нашая структура папак. То бок мы тут можам стварыць так і гэтак далей. Калі мы перайдзем у нейкую іншую укладку, напрыклад у Edit, мы пабачым, што вось наш мастер і вось стварыліся ўжо нашыя папкі. І калі мы паклалі нейкія файлы туды, яны таксама тут будуць. Вось тут менавіта нашы флешкі, наш Winchester — гэта як праваднік у віндзе ці у маках. Напрыклад, мы ідзем у D, мы ідзем, вось я зрабіў асобную папку для гэтага відэа, мы пераходзім яе, і мы бачым, што я паклаў сюды 3 відэафайлы і 1 аўдыафайл. Справа мы бачым дадатковыя інструменты, пра іх мы паразмаўляем крыху пазней, але зараз, напрыклад, нам спатрэбіцца метадата. Мы клікаем на любы наш відэафайл ці аўдыафайл, і вось тут будзе крыху інфы па яму. Калі ў файле ёсць метаданыя, можна тут вось так паклікаць, паглядзець, што каго. Тут можа быць шмат чаго цікавага, але гэтыя файлы ўжо рэндэрыліся, таму метаданыя не перанесліся. Зараз мы бачым, што гэта 50 FPS, гэта 4К, добра, ёсць з чым працаваць. Ёсць вельмі шмат спосабаў працаваць з файлавым менеджментам, можна вось так вот проста перацягваць, можна правай клавішай мышы і ціснуць Add into Media Pool. Калі у вас ёсць нейкая вялікая папка ці шмат сыходнікаў, якія ўжо разбіты па папках аператарам, напрыклад, вы можете клікнуць правай клавішай мышы па папцы і нажаць вось гэтую кнопку Add Folder and Subfolders into Media Pool Create Bins. Калі вы нажмеце без Create Bins, то ўсе файлы, якія ёсць у вас у папках, скінуцца ў одну папку, якая у вас будзе зараз актыўная. Калі вы нажмеце з Create Bins, у вас створыцца тая ж самая структура папак унутры вашага мастера. Я вам зараз нават гэта пакажу. Мы зробім так, гэта кінем сюды, гэта кінем сюды, гэта кінем сюды. Закроем. Вось мы бачым, што у нас створаны гэтыя папкі. Жмем на для відэа, Create Bins, нічога не мяняем, ён зараз лаецца, таму што файлы ў 50 FPS, а мяне ў наладах праектаў стаіць 30, але нас усё задавальняе. Нічога не мяняем, і у нас стварыліся папкі менавіта так, як яны былі ў арыгінале. Таксама, канешне, вы кожны файл можаце праглядзець, клікаеце на яго, тут усё ёсць. Все бачна, я ўзяў вертыкальныя відэа, прабачце, ну нічога страшнага. Карацей, зразумела, папка медыа для таго, каб працаваць з медыа. Сюрпрыз. Пераходзім далей. Укладка CAD. Ва ўкладцы CAD вельмі зручна і проста працаваць з першасным зборам таймлайну. Не толькі з першасным, але ў першую чаргу з першасным. Таўталогія. Створым зараз новы таймлайн, каб вы пабачылі гэта. Вось. Тут нашае відэа. Тыя, хто ўпершыню трапляе на ўкладку CAD, звычайна губляюцца, таму што неяк усё незвычайна выглядае. Калі коратка. Вось тут нашыя файлы, вы можаце па-рознаму на іх глядзець. Хто глядзеў відэа пра дзве тэхнікі хуткага монтажа, ведае крыху болей. Тут мы можам гэтыя файлы паглядзець. Вось мы бачым, тут нехта гарбату збірае. Вось тут вось, дарэчы, Мінск міра будуецца. Вось тут наш увесь таймлайн, то бок гэта ўсё нашае відэа, працуе як звычайны таймлайн. Вы можете па яму лазіць і пераключацца ў любое месца. Вось гэты вось чырвоны плейхед мы тут перастаўляем, а тут ён зафіксаваны назаўсёды у адным і тым жа месцы. І гэта дазваляе нам хутка і зручна працаваць з нарэзкай матэрыялу. Матаць, адрэзаць, вярнуцца крыху назад і гэтак далей. Тут мы робім першасны монтаж і збіраем наш асноўны таймлайн. Пераходзім на ўкладку Edit. Тут звычайна мы праводзім у больш усяго часу. Таксама па падабенству з іншымі ўкладкамі злева у нас мастер, тут у нас захоўваюцца ўсе нашыя файлы, якія мы наскладывалі сюды, таймлайны і інш. Тут наш
асноўны плейбэк. Тут усялякія налады, інструменты да ўсяго яшчэ дабяремся. Тут меню з пераходамі, эфектамі, сабцітрамі, генератарамі, эфектамі і гэтак далей. І наш асноўны таймлайн. Логіка працы на гэтай укладцы такая ж, як ва ўсіх астатніх монтажных праграмах. Калі зараз мы з нашага мастера, з нашых папак перацягнем нейкае відэа на таймлайн сюды, мы зможам яго тут паглядзець. Відэа гарбатнае лісце, перацягнем другое відэа, і тут ужо нейкі працэс пайшоў. Я ўжо казаў пра тое, што я ўзяў вертыкальныя відэа, але вы бачыце, што яны зараз расцягнуліся па памеру нашага праекта. Вось гэтых налад, якія ўжо паказваў, каб дакладна пабачыць тое, што гэтае відэа вертыкальнае. Калі мы зараз пачнем памяншаць іх памер, вы пабачыце, што гэта проста відэа аўтаматычна расцягнулася па шырыні плейбэку. Логіка працы з відэасцежкамі такая, што відэа над відэа ляжаць літаральна як папера на паперы. То бок гэта літаральна слупок. Калі мы зараз вось гэты кавалак відэа, які я выдзеліў, пафарбуем, напрыклад, у чырвоны і паверх пакладзем другі відэафайл, папярэдняга мы бачыць ужо не будзем. Тое, што зверху, тое дамініруе. Калі мы будзем працаваць з маскамі, калі мы будзем рабіць цяжкі нелінейны монтаж, мы пабачым, колькі ёсць магчымасцяў у менавіта такой структуры, але зараз трэба запомніць, што калі вы нешта пакладзеце зверху, гэтае зверху будзе літаральна ляжаць вось так. З аўдыёсцежкамі такога прынцыпу няма, ён проста будзе граць адначасова. Калі мы возьмем гэтую сцежку і вось так, і вось так, ой. Яны будуць проста граць адначасова. То бок, вось тут мы захоўваем нашыя файлы, тут мы з гэтых файлаў збіраем нейкае наше фінальнае відэа. У каждага кавалка відэа, у каждага кавалка аўдыё ёсць свае налады. Яны захоўваюцца здесь. Калі у вас няма гэтай менюшкі, вам патрэбна адчыніць інспектор. Тут вельмі шмат налад, але базавыя храняцца ўсе ў трансформ. Гэта памеры, гэта пазіцыя, гэта паварот, гэта піч сюды, гэта піч сюды і фліпы, фліп-флап. Можна збросіць як па асобнасці кожную наладу, так і ўсе адразу. У кропінгу мы падразаем відэа з розных бакоў. Дынамічны зум — гэта цікавая налада, ёй трэба навучыцца карыстацца. І калі-небудзь я вам пакажу, як гэта робіцца, можете проста паэксперыментаваць. Ну і далей гэта ўжо ўсё крыху большы ўзровень, чым той, які нам патрэбен зараз. Напрыклад, мы зараз бачым, што ў нас ёсць два відэа, мы памятаем, што яны вертыкальныя, і мы можам паказаць іх на нашым плейбэку адначасова. Выбіраем відэа, робім крыху меншы маштаб, рухаем улева, бярем другое відэа, робім меншы маштаб, рухаем управа, і каб яно нам паказвалася адначасова, цягнем гэта сюды. І вось мы ўжо бачым, што два відэа працуюць адначасова. Фіксуем. Тут мы захоўваем структуру нашых папак. Тут мы збіраем нашыя відэа. Тут мы працуем з наладамі кожнага кавалачку нашых відэа і аўдыёфайлаў. Вось тут, на плейбэку, мы глядзім, што ў нас атрымліваецца. І таксама можам глядзець сыходнікі. Можам паставіць кропку уваходу, кропку выхаду і ці перацягнуць файл цалкам. Вось у нас я перацягнуўся. Ці вярнуцца ў сыходнік, навесці сюды курсор, перацягнуць толькі відэа, ці вярнуцца зноў у сыходнік, цягнуць за гэта і перацягнуць толькі аўдыё. На першых кроках, хутчэй за ўсё, вы менавіта так будзеце збіраць свае відэа. Мы таксама адначасова можам глядзець і сыходнікі, і той таймлайн, які ў нас атрымліваецца. Для гэтага у нас ёсць вось такая кнопка Dual Viewer Mode. Ціснем. І вось зараз мы працуем справа з таймлайнам. А вось тут мы можам глядзець сыходнік. Паглядзелі, нешта вось тут адрэзалі, перацягнулі. Адразу паглядзелі, як гэта выглядае на таймлайну. Вось тут структура нашых праектаў. Вось тут мы збіраем відэа. Вось тут працуем з наладамі кожнага з гэтых кавалачкаў. І вось тут глядзім на тое, што ў нас ужо ёсць, і што ў нас ужо атрымліваецца. І вось гэтае месца, бясконцая прастора для эксперыментаў. Тут ляжаць усе базавыя эфекты DaVinci, і таксама свае эфекты і нейкія плагіны вы будзеце дадаваць менавіта сюды. Як з гэтым працаваць? Зараз прыбярэм усё лішняе. Вось у нас ёсць проста лісце, а вось тут ужо, давайте падрэжам крыху. Спусцім яго, каб рука была. Вось цудоўна. У нас тут ёсць проста лісце, тут ужо з'яўляецца рука і знікае зноў. Увогуле лепшы спосаб вывучыць усе гэтыя эфекты — гэта проста дадаць на таймлайн некалькі відэа і паэксперыментаваць з кожнай з налад, а іх тут вельмі шмат. Напрыклад, мы пераходзім у відэа Transitions, відэапереходы, і вось у нас вельмі шмат варыянтаў базавыя, якія ідуць з DaVinci адразу. Таксама вы можете правесці курсорам па гэтаму эфекту злева направа і паглядзець, як ён будзе выглядаць на вашым таймлайну. Гэта не заўсёды працуе, таму што нейкія эфекты патрабуюць дадатковых слаёў. Але, напрыклад, вось мы вядзем па Cross Dissolve і бачым, што яно паступова з'яўляецца.
То бок мы бярем Cross Dissolve, просто перацягваем яго на стык паміж дзвюмя відэа, і што ў нас атрымліваецца? У нас атрымліваецца наш першы выкарыстаны эфект. Гэтыя эфекты гэта таксама маленечкія кавалкі вашага праекту. Вы можете ціснуць на гэты эфект, і ў яго таксама будуць свае асабістыя налады. І праца з ім можа выглядаць так жа, як выглядае з відэа. Вось вы тут можете падцягнуць, зрабіць карацей ці даўжэй, і з эфектам таксама. Вось, напрыклад, мы расцягнулі моцна, гэта вельмі доўга, выглядае не вельмі дорага, робім карацей. Вельмі ўжо хутка, нічога не зразумела. І ўсё, атрымаўся такі мяккі пераход, які нас поўнасцю задавальняе. Audio Transitions, усё тое ж самае, толькі для аўдыо. Пераходаў тут значна менш, але працуем такім жа чынам. Titles у нас ляжыць вельмі шмат варыянтаў рознага тэксту, з якім мы працуем так жа, як працавалі з відэа. Напрыклад, выбіраем, да што заўгодна, Fade On. Вось у нас ёсць нейкі Fade On, перазагнулі, так пафасна з'яўляецца тэкст, знікае. І паколькі вы можете бачыць, што гэты кавалачак выглядае літаральна так жа, як вось гэты кавалачак, то бок значыць і працаваць з ім трэба па тым жа прынцыпу. Зарабілі карацей. Як вы можете бачыць, у нас не проста адрэзалася відэа, а в DaVinci адразу падцягнуў увесь эфект на тую працягласць, якую вы абралі. Бо калі зараз зробім доўгім, гэта будзе ўсё больш павольна. Калі мы зробім вось так, усё хутка праляціць. Тут вельмі шмат нармалёвых шаблонаў, паэксперыментуйце. Праца з гэтымі шаблонамі выглядае так жа, як выглядала з відэа і аўдыо. Таксама тут ёсць і звычайны тэкст, тэкст і тэкст плюс. Адразу патлумачу, у чым розніца. Звычайны тэкст, вось тут напісана тэкст, гэта сюрпрыз, звычайны тэкст. Гэта проста нейкі надпіс, які мы тут можам зрабіць. І для большасці выпадкаў вам гэтага хопіць. Але калі нам патрэбна ўжо працаваць, рабіць нейкія розныя эфекты на розных буквах, неяк складана гэта ўсё аніміраваць, у нас ёсць тэкст плюс. Ён таксама на таймлайне заўсёды будзе падпісан як тэкст плюс. Давайте напішам тут нешта. У чым адрозненне тэкста тэкст плюс? Тэкст плюс гэта ўжо гатовая Fusion кампазіцыя. Мы ўжо заходзілі ненадоўга ва ўкладку Fusion. Fusion кампазіцыя гэта такі бокс, унутры якога ёсць вельмі шмат налад для гібкай працы. Бо калі тут у нас проста надпіс, гэта літаральна проста тэкст, тут у нас больш складаны такі бокс з у перспектыве візуальнымі эфектамі ўнутры, з якім мы можам складана і вельмі глыбока працаваць на ўкладцы Fusion. То бок, калі мы зараз гэтага тэкста паспрабуем пераключыцца ва Fusion, мы гэты тэкст не ўбачым. Калі нам патрэбна складана працаваць з надпісамі, мы выкарыстоўваем тэкст плюс. Але трэба памятаць, што гэты тэкст плюс больш нагружае сістэму. Таму што гэта ўжо не проста тэкст, гэта візуальны эфект, у якім ёсць тэкст. У папцы генератор можна паглядзець усялякага такога. Гэта ўсё мы з вами будзем разглядваць, калі будзем працаваць з колеракарэкцыяй. Калі вы часта працуеце з нейкім эфектам, напрыклад, вось гэта я часта выкарыстоўваю, наводзіце курсор управа, цісніце зорачку, і у вас тут у Favorites з'явіцца тое, што вы ціснулі. Гэта избраннае, так сказаць. Ідзем далей. Зараз укладку Fusion мы разглядаць не будзем. Я ўжо вам яе крыху паказаў. У будучыні абавязкова разбярэмся. Вкладка Color. Killer feature DaVinci, якая дазваляе рабіць прафесійную колеракарэкцыю. Нават каларысты міровога ўзроўню працуюць у DaVinci, таму што гэта вельмі магутны інструмент. Гэта касмалёт. Давайте паглядзім, што тут ёсць. Зараз зробім так, каб вам было крыху больш наглядна. Вось так пакладзем, вось так пакладзем. Вось, моўна кажучы, мы сабралі нейкі таймлайн. Мы пераходзім ва ўкладку Color. Па-першае, вось тут мы бачым наш звычайны таймлайн. Вы таксама па яму можете пераключацца. Гэта дубляж таго, што вы бачыце вось тут. Вось ён жа. Калі тут будзе нешта на 2, 3, 4 сцежках, вы будете бачыць усе гэтыя сцежкі тут. І вы можете пераключацца вось так вот па кожнаму кліпу, праз менавіта вось гэты таймлайн пасярэдзіне. На ўкладцы Color мы працуем з кожным кліпам асобна. То бок зараз у нас тут 1, 2, 3, 4, 5, 5 на 4, 20 кліпаў у нас ёсць на таймлайну, і вы пабачыце 20 кліпаў вось тут. Першы, другі, трэці, чацвёрты, пяты, шосты і гэтак далей. З кожным мы працуем асобна. Мы зараз не будзем разглядаць тэхнікі колеракарэкцыі, я вам зараз патлумачу, як увогуле працуе гэтая ўкладка. Тут у нас плейбэк, на якім мы бачым наш весь кліп. Як я ўжо сказаў, мы працуем унутры кліпу. Мы пераключыліся. І вы бачыце, што вось ён у нас зацыклены. І мы будзем глядзець. Калі мы зараз гэта адключым, ён дайшоў да канца і пачне круціць наступны кліп. І спачатку.
Вернулись. Все просто. Глядзім направа. Ноды. Што такое ўвогуле ноды? Вельмі умоўна кажучы, вось тут у нас ёсць кропка ўваходу. Вось тут, вось сюды уваходзіць тое, што ёсць на таймлайну. Вось у нас ёсць гэты кліп. Мы пераходзім на ўкладку Color. Мы зараз знаходзімся ўнутры гэтага кліпу. І вось сюды мы падаём кліп, які у нас ёсць спачатку. Тут мы працуем над нейкімі зменамі ў гэтым кліпе. І вось сюды ён аддае тое, што мы наварацілі тут. Давайте, напрыклад, намалюем. Вось уявім, што ў нас 1, 2, 3, 4 разных кліпы, якія ляжаць на таймлайну, якія вы плануеце рэндерыць. Укладка Color — гэта літаральна такі бокс унутры кожнага з кліпаў. Берем вось кропка ўваходу. Гэта тое, што мы аддаем укладцы Color, вось кропка выхаду. Гэта тое, што нам аддасць укладка Color пасля таго, як мы там папрацуем. То бок вы працуеце унутры самого кліпу. І вось чырвоная кнопку, якую я намаляваў, гэта яна. Жоўтая кнопка, якую я намаляваў, гэта яна. Нода — гэта такі маленечкі кантэйнер, які захоўвае нейкую наладу, якую вы зараз дададзіце. Вось у нас ёсць кліп, і мы паставілі перад сабой задачу, што ён у нас павінен быць больш кантрасным, больш цёмным і, напрыклад, больш сінім. Мы робім першую ноду і робім больш кантрасту. Ёсць мільён спосабаў зрабіць кантрасты, ёсць мільён спосабаў працаваць з колерам. Зараз я тлумачу менавіта тое, як працуюць ноды. У першай нодзе мы робім больш кантрасту. Паніжаем гамму, задзіраем гейн, і вось у нас наша карцінка атрымалася ўжо больш кантрастнай. То бок, гэта маленечкі кантэйнер, які захоўвае нашу наладу, тое, што мы вось тут накруцілі, зрабілі больш кантрасту. Далей, карцінка ўжо больш прывабная, але яна такая, няма ніякіх кропак фокусу, мы не разумеем, на што глядзець. Давайте зробім віньетку. Я зараблю занадта большую віньетку, чым патрэбна, каб праз кампрэсію YouTube вы зразумелі, што я тут за налады кручу. Зробім такую жорсткую, вось такую, і яшчэ панізім размыццё, каб увогуле было бачна. Было? Стала. То бок у нас у другой нодзе захоўваюцца налады вось гэтай віньеткі, якую мы зараз стварылі. Уключаем абедзве ноды, то бок што мы зараз бачым на нашым працоўным полі. Укладка Color бярэ відэафайл адсюда, ідзе ў першую ноду, бачыць, што нода адключана, ідзе ў другую ноду, бачыць, што нода адключана і аддае нам відэа такім, якім яно было спачатку, таму што ты сам сказаў усё адключыць, што ты ад мяне хочаш. Мы зараз уключаем наш кантраст, усё працуе. Мы зараз дадаем нашу віньетку, усё працую яшчэ цікавей. І зараз мы зробім, напрыклад, гэта ўсё цяплей. Яно ўсё занадта стала, яно прывабны такі пясок, можа крыху перанасычаны, але занадта зялёнае. І таму адыходзім з зялёнага ў пурпурны бок. І вось было, вось стала. Было, стала. Калі нам трэба зрабіць больш халодны малюнак, круцім сюды. Усё атрымліваецца такім сінім, здаецца нават фіялетавым. Адыходзім крыху ў зялёную сторону і атрымліваем нейкую такую выяву з тэлеканала БТ. Вось тут у нас ляжаць інструменты для больш складанай працы, для масак, для трэкінгу, для кваліфаер. Гэта мы можам абраць, напрыклад, толькі зялёны колер. Зробім груба і папрацаваць толькі з ім. Ну, ўсё гэта паглядзім. Магчыма, нават нейкім асаблівым курсе, бо па колеракарэкцыі я магу размаўляць вельмі доўга. Вось тут у нас таксама ёсць эфекты, вельмі шмат розных, мозаік блюр, фільм дэмэдж. У кожнага эфекта свае дастаткова вялікія налады, карацей, трэба эксперыментировать. Fairlight. Тут мы працуем з гукам, і прыходзіць на гэтую укладку трэба тады, калі ты разумееш, што такое эквалайзеры, калі ў цябе неплохое абсталяванне, таму што калі не, працы на укладцы Edit з гукам больш, чым дастаткова. Асабліва, калі у вас платныя версіі, напрыклад, у вас ёсць AI Voice Isolation. Гэта вельмі неблагі шумадаў. І укладка Deliver — гэта наш рэндер. Тут будуць стаяць тыя налады, якія мы выставлялі вось тут. Галоўнае, што нам патрэбна абраць, гэта ў якім фармаце экспартаваць. Залаты стандарт для ўсіх соцсетак — гэта MP4, 264. Больш амаль нічога тут мяняць не патрэбна. Калі у вас ёсць субцітры ў DaVinci, то трэба яшчэ паставіць, каб яны пражгліся ў само відэа. Вось тут можна крыху папрацаваць з гукам, я ніколі гэта не раблю. І тут нейкія ўжо касметычныя налады файлу таксама можна паглядзець. Каб нешта экспартаваць, MP4, H264, назва, location. Выбираем location, жмем добавить у чаргу рэндера, ён ляпнецца сюды, тут вы будзеце бачыць, куды ён экспартуецца, з якога гэта праекту, з якога гэта таймлайну. Вось такіх вось рэндераў можна накідаць тут цэлую чаргу і потым нажаць render all. Давайте зараз пройдзем увесь шлях ад імпарта сыходных файлаў да экспарта гатовага відэа, каб вам крыху лепей зразумець працоўны працэс. Нават зробім новы праект. Ствараем. У першую чаргу заходзім сюды, робім неабходныя нам налады. Раблю. Ось так.
робім 30 fps. Глядзім, чтоб тут все супадала з тым, як нам патрэбна. Вось так мне не патрэбна, напрыклад. Змянілі, захавалі. Ідзем у медыа. Глядзім, вось у нас ёсць некалькі папак з нашымі сыходнымі відэа. Імпартуем іх адразу разам з папкамі. Всё, у нас тут все ёсць. Першая, другая для відэа. Пераходзім ва ўкладку Edit. Ствараем таймлайн. Па любым файле, create new timeline, ці можна проста перацягнуць вось так вось відэа. У вас стварыцца новы таймлайн. Адразу прывучайце сябе да працоўнай гігіены і вучыцеся захоўваць усе файлы ў адпаведных месцах. Перацягнулі вось сюды, вось у нас захоўваецца таймлайн. Мы паглядзелі, яно вертыкальнае. Нам трэба... Яно вертыкальнае і павёрнутае, таму мы робім так, крыху падрасцягнем яго. Мы клікаем на вось гэты файл, і вось тут у наладах правім усё тое, што нам патрэбна паправіць. Так, нам не патрэбен увесь кавалак, мы чыкнем тут, выдалім праз delete. Будьце асцярожны з клавішай delete, таму што delete першапачаткова выдаляе са змяшчэннем. То бок, калі вы зробіце праз delete, удаленне, таймлайн склеіцца. Калі вы выдаліце праз backspace, таймлайн не склеіцца. І калі у вас, напрыклад, вось нейкая вось такая структура, выпадкова выдаліць праз delete вось такі кавалак, можа быць праблемай. Адразаецца вось гэта, адразаецца вось гэта. Таму больш працуйце з backspace ці пераналадзьце пад сябе хоткей. Вось гэты кавалачак нам падабаецца. Ставім кропку уваходу, напрыклад, дасюль. Кропка выхаду, перацягнулі. І вось тут крыху рук ёсць. Таксама паставілі, перацягнулі. І у нас тут недзе была песня нейкая, я нават не ведаю, што за яна. Таксама вось сюды падцягнулі песню, атрымалі вось што. Вось тут можна і рэзануць. Праз delete здвигаем увесь таймлайн. Ну, вось атрымалі, што атрымалі. Нам патрэбна, каб вось гэтыя відэа таксама былі шырокімі, таму мы расцягваем тут праз эфекты. І вось тут, дзе рука працуе, таксама цягнем, паніжаем, атрымліваем вось што. У нас пачынаецца відэа рэзкім гукам, заканчваецца рэзкім гукам, таму зробім крыху мягчэй. Audio Transitions. Crossfade мінус 3 дБ. Ставім гэта ў пачатку і ставім гэта напрыканцы. Пераляцеў. Правім. І зараз у нас будзе павольна пачынацца гук і павольна заканчвацца. Цудоўна. У нас зараз рэзкія пераходы паміж самімі кліпамі. Таксама зробім crossfade. Вось тут такі караценечкі. І скапіруем яго адсюль. І просто ставім вось так. Таксама мы можам пачатак і канец відэа зацямніць. Бярем Deep to Color, гэта пагружэнне ў колер. Занадта рэзка, можа... І тут таксама ў канцы ставім вось такое. Адразу пасля змены кадра занадта хутка пераходзім у канец, таму падрасцягнем крыху відэа. Вось тут вось пераход падзвінем вось так. Усё, мы распавялі нейкую гісторыю. Мне раптам захацелася, каб тут быў не cross dissolve, а, напрыклад, гліч. То бок у нас тут павольна, тут гліч і канец. Усё цудоўна, але калі ў нас гліч, неяк гэта выглядае сыра. Таму мы дададзім маленечкі саунд-дызайн. Я ведаю, дзе ў мяне захоўваюцца глічы. Вось у мяне гліч, add to media pool. Калі мы ўключаем гліч, нам пакажа на плейбеку ўсё тое, што ўнутры ёсць дарожцы, напрыклад. Грамчэй зраблю. Вось такі прыемны, караценькі. Працуем таксама, як з відэа. Кропка ўваходу, кропка выхаду. Перацягваем адсюль вось сюды. Ідзем на таймлайн. Амаль трапілі. Можам зрабіць шырэй дарожку, пабачыць, дзе сам гук. Зрабіць яго крыху цішэй. Гэтае нам увогуле не патрэбна. Ну і на ўсю працягласць гука зробім сам гліч.
То бок мы ўжо сабралі нейкае відэа, зрабілі яму гук, нават дадалі нейкі саунд-дызайн. І зараз засталося разабрацца з колерам. Ідзем у колер. У нас на таймлайну 3 кліпы. Мы іх усе бачым тут. Відэа было снята ў лог фармаце, таму спачатку зраблю вось так. Гэта праяўка лог фармата. І зараз мы бачым, што гэтае відэа насычанае, але вельмі цёмнае. Трэба яго ратаваць. Мы выцягваем адразу усе цёмныя. Бачыце, колькі інфармацыі можа захоўвацца ў цёмных кавалках. Робім так. Ужо нешта палезла занадта святло. Вось так, крыху кантрасціку дададзім. Просто гуляемся з гэтымі 3 наладамі, пакуль нам не будзе падабацца. Ну вось, напрыклад, так. То бок было, стала. Зараз усё нейкае халоднае, сумнае, дададзім крыху цяпла і зробім крыху больш фіолетавым. Вось такім. Тут віньетка нібыта і не патрэбная, але я б зрабіў зваротную віньетку, каб крыху падсвяціць тое, што адбываецца ў цэнтры. Таму мы вось так вот крыху расцягнем герою і крыху іх высветлім. То бок было, стала. То бок просто нейкія людзі нешта трасуць, крыху падсвяцілі цэнтр, і вось ужо у нас ёсць герой, які нешта робіць, і вакол яго будуецца гісторыя. Так, паглядзелі, нас гэты кліп задаволіў, ідзем у другі. Выцягнулі цёмныя, дадалі кантрасту. Далей, мне патрэбна працаваць з 3-м кліпам. Але я ведаю, што гэта адзін і той жа кліп, напрыклад, здымаўся ў адных і тых жа умовах, і мне патрэбна тая ж колеракарэкцыя, якая была на папярэднім кліпу. Мы ціснем правай клавішай мышы сюды, бярэм граб стил, той самы стоп-кадр, які я ўжо ўзгадаваў сёння, пераходзім сюды, ціснем галерэя, і вось у нас той стоп-кадр, які мы зрабілі. Правай клавішай мышы, apply grade, і мы перанеслі колеракарэкцыю адсюль, вось сюды. То бок мы зрабілі першы кліп, зрабілі другі кліп, перанеслі з другога кліпа на 3-й кліп тыя ж самыя налады, і выніку у нас ужо ёсць раз. І ў выніку мы маем кліп з пераходамі, з саунд-дызайнам і нават крыху пафарбованы. Зараз нам патрэбна яго экспартаваць. Мы пераходзім у укладку Deliver, глядзім, што тут у нас ёсць. Базавыя налады, таймлайн окей, фреймрэйт окей, субцітраў у нас ніякіх не было. З аўдыё тут усё само усталюецца. Тест 1, абіраем месца, куды ён экспартуецца, дадаем і рэндерым. Можна перайсці ў тую папку, куды ён адрэндерыўся, можна вось так клацнуць і адкрыць Open File Location. Усё, вы зрабілі сваё першае відэа. Здыміце на свой тэлефон некалькі кліпаў, неважна, што гэта будзе, і паспрабуйце ўсе тыя інструменты, якія я вам сёння паказаў. І з кожным новым відэа мы будзем ісці ўсё глыбей і глыбей і глыбей. Спадзяюся, гэтае відэа было для вас карысным, а мантажныя праграмы і асабліва DaVinci ўжо не выглядаюць такімі страшнымі. Прыемнага вам мантажу, да пабачэння.